Сярод найбольш перспектыўных відаў спорту міністр асабліва падкрэсліў лёгкую атлетыку, дзе імёны брастаўчан добра вядомы на міжнароднай арэне. Аліна Талай, Александра Коньшина, Ганна Малышчык, Тацяна Халадовіч. Таксама ў спісе відаў з пазітыўнай дынамікай развіцця плаванне і гандбол. А леташняе чэмпіёнства брэсцкага «Дынама» зрабіла яшчэ адзін ганаровы ўнёсак у спартыўную гісторыю. З іншага боку, не ўсе чаканні ад брэсцкіх алімпійцаў спраўдзіліся, што павінна стаць штуршком для дальнейшей пленной работы. Здесь очень трудолюбивые, очень люди, любящие спорт, и есть специалисты, которые должны эту систему выстроить в правильном направлении. И мы, еще раз говорю, вправе ожидать намного больших результатов, чем сегодня они есть. Сярод прыярытэтных накірункаў развіцця спартыўнай галіны – дзіцячы спорт. І ён мусіць быць даступным, каб даць роўныя магчымасці усім будучым спартыўным талентам. Указ у нас 150-й главы государства принят о том, что школы, которые у нас есть, и спортивные, и образовательные, дети в этих школах могли на этих же спортивных всех независимых объектах могли заниматься бесплатно. Мы сегодня делаем все усилия для того, чтобы детям было как можно и в этом вопросе комфортнее.